Сёння дзень России. Менавіта 12 чэрвеня была прынята дэкларацыя аб дзяржаўным суверэнітэце краіны. Гэта адно з самых маладых свят Российской Федерации. Россию и Беларусь звязваюць не толькі агульная гісторыя, але эканамічнае і культурнае супрацоўніцтва. На тэрыторыі Брэшчыны сёння пражываюць каля 15 тысяч грамадзян России. Гэтаму садзейнічаюць як спрошчаныя умовы уезду і працаўладкавання, так і пражывання. З кожным годам павялічваецца і таваразварот паміж нашым рэгіёнам і Россией. Так, за 4 месяцы бягучага года ён склаў амаль 700 мільёнаў долараў США. Пераважная доля прыходзіцца на экспорт. Найбольшай папулярнасцю у спажыўцоў братняй краіны карыстаюцца малочная і рыбная прадукцыі, цукар, газавыя пліты, мэбля беларускай вытворчасці. Цесныя стасункі і ў галіне культуры. Ніводны міжнародны фестываль, які праводзіцца на брэсцкай зямлі, не абыходзіцца без удзелу расіян. Ды ўвогуле сярод беларусаў нямала тых, хто захапляецца рускім мастацтвам і мае родзічаў у суседняй краіне. Таму віншуем расіян са святам.